Все. Все, адрамантаваў. Дзед зрабіў. Ужо зараз будзе зноў сядзець. Все, адрамантаваў, павінна працаваць. А ну-ка, паглядзелі. Все праверылі, я сказаў. Павінна працаваць. Ну, все цудоўна. Все, гэта адрамантаваў. Ютубыч дадаем. Дадаём. Так. Чат у новым акне. Вот ты все зрабіў. Ля-ля-дзіна яго. Ля-ля-ля. Ля, як прыгожа зрабілася. Людцы! Ніколі так прыгожа не было. Так, YouTube уключыў, гэта уключыў. Все, цяпер і Twitch працуе. Карацей, прыйшлося... Так. Так, усё, гэта запусціў. Артём, здароў, нечаканы стрым. Я так скажу, что это мало того, что нечаканы стрым, так это уже 4-й за раніцу. Я тут ваяваў с Твичом. Ён не хацеў мне картинку пускаць. Я уже 3 ці 4 стрымы перезапусціў. Трэба яго адключыць, что я там позахоўваў. Каб людзі не блыталіся. Правильно, не отключить, повыдаляць. Выдаліць назаўсёды. Карацей, у чым прыкол? Чамусьці Twitch, у мяне ў Твічы заўсёды стаяла якасць перадаваемага відэа 10к бітрэйта. Ну гэта як бы Twitch заўсёды папярэджвае, што типу 6, мы допускаем 6 на, ну, типу, можна заўсёды больш, конечно, ставіць, але, ну, працуе, не працуе, невядома. І што вы думаеце? І вось сёння ён чамусьці вырашыў, што калі май там стаіць 10к, тады ён просто не будзе перадаваць карцінку. Пайшоў у YouTube, спытаў Ютуба, і там нейкі хлопец мне падказаў, што трэба паставіць на 6к бітрэйт, і ўсё будзе добра. Ну, вось і нібыта ўсё зрабілася добра. Дык вось, мы яшчэ не пачынаем. Яшчэ дайце мне пару хвілін. Трэба ж, калі мы ўсё зрабілі, калі я уже наладзіў, давайте мы што? Давайте мы зробім абвесткі. У гэты самы ваш... У ваши гэта інтэрнэты. Алюля, што ты хочаш? Алюля прыйшла. Трэба ж картинку знайсці. Я ж тут перазагружаў камплюктер. Разумееце? О. Ой. Картиночка. Як у вас там справы? Всім здароў? Хто там здароваецца? Як у вас там справы? Хто там шо чым займаецца? Може, працуеце, можа, сядзіце? Най навошта вам это трэба? Ну, яск, бляск, конечно ж працуе.
Чалавек это самае, ўсё адрамантаваў. Все працуюць паралельна, вось вы ўсе малайцы. І я буду працаваць разам з вамі. А як Twitch пішацца? Twitch. О! Панавыдумваюць літар гэтых. Twitch. Twitch. У Kingdom Come Deliverance... Я кожны раз, калі читаю навіны ці нешта такое, і там Kingdom Come Deliverance 2, весь час нейкі брытанскі ці рэпнікі спеў Kingdom Come Deliverance 2, Kingdom... Нек так напіваецца, не магу ад гэтай хрэні пазбавіцца. У галаве ўвесь час она крутіцца. Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come. Фікш напісана Kingdom Come. Kingdom Come, гэта ж, наколькі я памятаю, гэта нешта тыпу, як там, нябёсы, боскі нябёсы, ці нешта такое, да? Deliverance 2. О, так пішецца. Пакуль разбярэся. У Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come не магу пазбавіцца этой фіговіны. Так, Брынк. Ось такой прыгажусь зрабіў. Так. Усім не падабаецца слова сярэдневяковы. Цікава, трэба сярэднявечча. А я са здзіўленнем убачыў, што сярэднявечча ў сучасных слоўніках няма такого слова. Ну, яно як бы сустракаецца ў нейкіх такіх, але ў актуальным прапісе няма слова сярэднявечча. Я такі... Цікава. Не, ну, может, там ее неким есть. Может, их слоўнікаў яшчэ кожны свой придумал уже. Так, шо? Так, тут написал, тут написал. Ну и что вы можете и хочете мне сказать? Так, працуем, пиши альбом. Это Kingdom of Heavens. Ага. А, да, это ж кино на вот такое было. Памятаю, цікавая, про крыжаносцаў. Так, добра, давайте гуляць. Што мы маем? Мы, значит, маем з вами. Гэта розніца паміж гутарковай мовай і літаратурнай, сярэдневяковай. Ага, все, зразумела. Што мы маем? Мы маем Kingdom Come Deliverance 2. Дякую, это мой індускі англійскі. Так, а що мені треба натиснуть, каб гэтых герояў не знікло? О. Kingdom Come Deliverance 2. Значит, агучка англійская, тому что галоўны актёр, я да іх уже звык. Ты самыя галоўныя героі. Індржых і Ян Птачак. Цудоўная там акцёрская у іх ігра. А чэшская мне зусім не спадабалася. Мова лакалізацыі украінская. Ось так і гуляем. Цяжкавата было спачатку з украінскай мовай, скажу шчыра, таму што некаторыя словы я ўжо пісаў у твітары, што такое было адчуванне, што яны выкарыстоўвалі таксама нейкую украінскую, тыпу знайшлі таражківіцу сваю там мясцовую. І адтуль усе словы пабралі. Ну, бывае, ну, ты ж, конечно, ну, вядома, што разумееш 90 там адсоткаў, але ж 10 адсоткаў не разумееш. Так, што там? А во, дзеўкі голыя былі, бачылі? Нічога, што я магу сказаць? Я ўвогуле не супер, як бы, хацеў, не то, што не хацеў стрыміць. Просто такія гульні таксама ты супер не настрыміш. Пішуць, што вельмі цікава для стрымова, але, ну, я не ведаю, што там можа быць цікава, калі я, напрыклад, учора гадзіну толькі кавальскімі справамі займаўся. Каваў мячы, сякеры сабе. І, ну, як бы, гэта так сабе па цікавасці за гэтым назіраць. Што я магу сказаць? Адладжаная яна цудоўная. Нічого не лагае. Графонік нармальны. Мне ўсё задавальняе. Агульна ёсць адчуванне, што яна такая, ведаеце, тыпу не, як бы так сказаць, не AAA. То есть ёсць адчуванне, што яны як бы ўсё тут все працуе, ўсё добра, але месцамі персанажы ходзяць нейкія драўляныя. Месцамі там могуць адбывацца нейкія прыкалдэсы. Ну ты глядзіш такі,
это неякі пытанне, гуляецца ўсё добра, але як бы адчуваеш, што тут не то самае, не AAA. Так, ну што, давайте глядзець, што мы маем. Хто не гуляў, тут так, вось у нас тут такі вялікія, я пакуль разабраўся з гэтымі штукамі ўсімі. Тут, тыпу, адзін вялікі, як-то, ну, конечно, не трыптых, нешта вялікае. І вось па ім ты гойсаеш управа-ўлева і разглядаеш, што ў нас ёсць. Вось у нас ёсць мой галоўны персонаж, Індржых у англійскай лакалізацыі, ён Генры. Што, нядаўна толькі пачаў карыстацца такой рэчу, як касцюмамі. Бо тут можна некалькі касцюмаў абіраць, загадзя іх падрыхтаваць. Вось бачыце, паказвае, вось, напрыклад, там кіраса чырвоная, то бок яно належыць да чырвонага майго касцюму. Вось у мяне іх всех 3, я зрабіў сабе вось это баявы мой костюм, потом хутенько можно переключиться на шляхетный костюм. Это я абраў усё самое прыгожае, што мог знайсці ў сваёй шафе. І за гэта я его збіраў з логік того, каб была максімальна высокая харызма. Это на той выпадак, калі там будуць размовы, дыялогі, нейкія шляхетныя там баляванні, я не ведаю. Потому что там у бруднай военной, бачыце, тут харызма 22, напрыклад, а тут, ну тут 18, тут таксама неблага. А ёсць яшчэ трэці набор, вось, валацуга называецца. Набор валацуга, харызма 10. Усе розныя характарыстыкі абароны гаўно, затое, бачыце, памітнасць, шум і бачнасць. Памітнасць, заўважнасць, напэўна. На самым нізкім узроўні гэта для таго, каб красці. Вельмі зручна, таму што калі ты пойдзеш па хаце красціць увесь у жалезе, будзеш бразгаць, цябе на другім баку горада пачуюць. Так, вот глядзіце, што я хацеў. Матч, што ты просто ходзіш, нешта робіш. Ось кажу, учора я, напрыклад, мячы каваў, павялічыў свой досвед у кавальскай справе. Заўважнасць, памітнасць. Мне, дарэчы, іншы раз трэба людзі, якія добра ведаюць украінскую, там яшчэ я некаторыя слова так, наўскідку разумею. Так, Джон Гальд, здароў. Нагадую ўсім, стрым, калі што ідзе адначасова ў двух гэтых самых. Глядзіце, што? Самае цікавае, што гэта вось так выглядае карта вялікая. Бачыце, яна... Пиздец, яна нейкая вялікая. Карта. Гэта другая ўжо лакацыя. А вось ёсць квесты з мінулай лакацыі, якія я не зарабіў, бачыце, напісана іншы рэгіён. І туды можна вярнуцца. Туды можна вярнуцца, калі скарыстацца этой сам павозкай. Я яе, правда, яшчэ не бачу, але яна нідзе ёсць. Яна нідзе ёсць, і это самае, і можна скарыстацца. Што мы маем? Вось мы зараз тут ось куча розных маленькіх там вёсачак. Глядзіце, вось мы ў горадзе, у вёсцы. Вось гэта кропка, гэта пункт пераходу. Хуткага пераходу. Дзякуй Богу, што ён тут ёсць. Я напэўна, памёр, каб іх тут не было. Да іх можна вярнуцца. Вось ты ў лесе недзе сядзіш, і ты можаш вярнуцца ў вёску. Каб гэта не было, это быў бы гамон. Я адразу вспомнил Сталкер, дзе ты 50 гадзін са 100 ты займаешься тым, што ты нагружаны хабарам, вяртаешься ў горад, каб это ўсё прадаць. Так, это показывает, что есть новое задание. Я осторожно до гэтых заданняў ставлюся ужо. Хаця сходзім, давайте паговорым. Гэта дадатковае, вось гэта асноўнае, галоўнае. Вось зараз у мяне асноўная задача, мне трэба сабраць банду. Тут разнастайнасць, даволі вялікая разнастайнасць і розная варыянтнасць і праходжання. І, напрыклад, з галоўных задач мы можам ці пайсці збіраць эту банду, там нейкую бандюкоў у мінулым, ну яны зараз бандюкі. Вось яна нам спатрэбіцца сюжэтна. Ці пайсці ўжо ў Кутную гару, як я разумею, гэта вось яна. Вось тут яна знаходзіцца пад гэтым туманам вайны. Але я яшчэ туды не дабраўся. І я пакуль што хачу павырашаць квесты дробнай і сярэдняй рукі побач. Вось тут пахадзіць усё парабіць. Збольшага, нейкія зусім дробныя квесты мне ўжо троху надакучала рабіць. Потом сходи з гэтым пагавары, потом сходи з гэтым пагавары. Хочацца дракі нейкай экспірыенса. Вось, уже потым я пацягнуся да Кутнай гары.
Дык что? Давайте сходим, поглядим, что это за квест. Это новое задание. Ну, давайте поглядим, что тут за новое задание. Чего так темно? Ну, зараз раніца. Колькі? А, вечер. Я кажу, раніца. Давайте, я ночью не люблю болтаться. Давайте постоим просто. Не, почекай. Там я не могу зразуметь. Это потому что я вспомнил, это я днем спал. Давайте я крыху потусуюсь. Хочется, чтобы мне снизилась вот эта сонливость. Что ты хочешь от меня? Сенси, я ж купил у вас хату. Отчапися. Бачите, зайчик такий намалеванный сверху. Это показывает, что нибудь, ну тут есть такие дробные. Отчапися. Я купил у вас ложек. Буду спать где хочу. Вон, бачите, поспать и зберегтися. Ну, інший раз тут могут быть некие глюканы. Ты что, придурок? Я ни холеры не зрозумел. Я ж у тебе только что вось спал. Бачите, это некий, это уже некий, некий лах, потому что я докладно этому дядьку платил, и я заховывался, я спал тут. Я ж, ну, вот загрузился тут, бачите. Давайте-ка я посплю тут, еще до 3 ночи. Зараз ніхто не прийшов. Ну тут я некалькі моментів сустракав. Я сустракав, наприклад, момент, там була кат-сцена, і там, значиться, дзяўчына у палоне там, умоўна, яна забівае свайго того, хто яе трымаў у палоне. Вось яна забівае ў кат-сцэне. Ну, таму што я прыйшоў я дапамагчы, яна яго забівае. Кат-сцэна скончваецца. Яна выкидывае гэты меч, якім яго забіла. Я гэты меч падымаю, і замест того, каб просто працягваць з ёй дыялог, яна такая глядзіць мне, крычыць: забойца, забойца, і уцякае. Я такі: што? Ну, тыпу, потым я б гэты меч не браў, і мы спакойна, я перазагрузіўся, спакойна мы з ёй пагаварылі. То бок гэта нейкі быў такі бзік алгарытму, і там усё збілася. Такое можа быць. Вось як і тут зараз. Причем, что я у гэтага карчмара я набыў ложек на некалькі дзён, то бок я ему заплатил 25 грошей для того, каб доўгі час тут спать. Вось, і ён чамусьці вы зараз убачылі, ён адрэгаваў, нібыта тыпу, што я павінен заплаціць за ложек. І гэта не тыпу прадугледжана гульнёй, нібыта ён такі сквапны карчмар, які вырашыў мяне надурыць. Не, гэта лах, ну гэта нейкі баг. Так, што я хацеў, паесці ён хоча. Тут трэба іншы раз есці. Не скажу, што гэта супер праблема. О, сапсавалася, бачыце, 0,34, у мяне тут мішу яблыкі толькі засталіся. Прачнуўся ўначы, каб пад'есці. Можна як-небудзь ужо даспаць да раніцы? А, это чакаць. Ну, пайшлі. А поесці можна у вас? Я ж плаціў. О, бачите, я не могу нават на кухню зайсці. Ну, добра. Давайте пачакаем тут до 8. Я думаю, что у 8 уже кто-нибудь открыется. Дарэчы, моя коняшка. Я сілку, які арыгінальны конь, першы гэты самый. Так, спадар Руді. Як вы павыняеце свой замежны стым? Праз арып або войчу дадзенай карткі прямо ў стым, можа іншым сервісам. Просто цікаўлюся. Просто карткай, просто аплачу. Мяне... Тут дзяраве. Што, коты дзяруцца? Ну, падобна, што коты дзяруцца. Ды просто у мяне украінскі стым, і я просто плачу беларускай карткай, і ўсё. Ну, там, праўда, трэба... О, стаіць, жаба. Так, я хотел поесці. Яны павінны мне даваць есці. Такой... О, поесці з казанка. Вось бачыце, калі б я не набыў ложек, тады было написано, што трэба скрасці, да, з рондаля, але ўжо я тут паеў. Колькі паеў? 63 яшчэ можна паесці. Так, смачна так есть. Вот так робіць. Вось бачыце, это ў самым низе вось.
Сытость. 88. Так, что там, да? А за колькі дзён ты ему заплатил? 25. А чего так мало? 25 на некалькі дзён. У Сазаве 200 каштавала. Не, ну это ранее. Ну тут в уголе з экономикой некая беда, потому что я сюда пришел, у меня 2000 грошей. А, сейчас зараз 1300. Ну это нечто набыло, еще нечто. Ночевка там 10, помыться 10 грошей. По некий был чемпионат по драках. Давайте об заклад будем биться. Так само 10 грошей. Я... Ребята, а что такое 10 грошей? Я заодно просто выйду, кого-нибудь забью и зараблю 300. Ну, типа... Хотя все як у житті. Так, ну что я хотел? Пошли квест глядеть. Я думаю, пижу, а треба справами займаться. Так, некий квест. Гэта нам хутчэй за ўсё падказаў карчмар. Я ў яго спытаў, што у вас цікавага ў вёскі ёсць. У вёсцы. Кона, пагаварыць, давай. Ну, я чуў, што у цябе тут некі непрыемнасці. Grosh told me over a few beers that you had a thing with someone from Horshan, and your husband got battered because of it. Merciful Mary, so Grosh has been blabbing about me to God knows who. The shame of it. I'll have you know I did no such thing. I'm an honest woman. My apologies. I'm merely repeating what I heard. There's a powerful protective charm I desperately need. A Thunderstone. It's a great rarity. But Tomlin Bruthans from Horshan has one. He just won't let me have it. The thing is, he sometimes wages it in fights. I see. Now it all makes sense to me. So that's why your husband fought him. Exactly. You see, nothing dishonest. But Stimir is feeling ashamed that young Bruthans gave him a thrashing. Короче, на халер я в угле ў гэты квест увязаўся. Ну, типу, там былі чуткі, що там нехта камусьці здрадзіў жонка мужу, і таму муж пайшоў біцца. Аказалася, муж біўся, каб атрымаць у гэтым двубаі, у дуэлі атрымаць гэты камень. Correct me if I'm wrong, but you want me to fight Tomlin and win the stone for you? Well, yeah. And I know I'm asking a lot, but I'm really desperate. And I have no one else to turn to. I prayed fervently to the Virgin Mary and implored her for help. And now you've shown up. Besides, you're a born warrior by the looks of you. Twice as tough as those guards at the ironworks, who do nothing but swill Grosh's beer all day. Some landowner's coddled son is no match for you, I'll wager. All right. I'll help with your trouble. Mary, Mother of Mercy, thanks be to the both of you. This means so much to me. Save your thanks for when I bring it to you. I shall. Don't you worry about that. We've got some groschen put by, so you'll be handsomely rewarded. I'm also on good terms with Hannah, so I could put a word in for you at the stud farm. She'll give a generous discount if you want to buy a horse from her. And I'll pray and intercede for you, I swear. All right, you have yourself a deal. God bless. Ой, все, давайте, я зразумеў, это некая беспонтовая размова. Грым камень. Короче, треба сходить. Что у меня это самое? Нечто YouTube только что дурю голову. Что? А на твичом усё ока, а то у меня помылка там. Помылка зараз ці была раней? А, про декодек може нешта. Там націснуцца у мяне, ну, мне здаецца, показываю зараз. Прям показываю, все працуе. Карацей, ну такие квесты. Ёсць это самое простое, я не ва ўсе лезу. Твич працуе, ну все добра. Ау! Так, что я хотел? Ну, пошли морду побьем. Кому там треба побить? Грым камень. Треба, карацей, кинуть выклик Томлину Брутану з Горжан. Выкликать яго на двубой. А гаржаны, это я быў у гэтых гаржанах? А, я быў у гаржанах. Мне падаецца, что я нават і замбіўся уже. Давайте хутенько перасунемся ў гэтыя гаржаны. Вось, дзякую Богу, что вось тут ёсць гэта. О! Мы убачили, что вот такие тут адбываюцца іншы раз падзеі просто по дорозе, каб ваше подорожжа не было супер нудным.
Ось, ви бачили чела, який ніше там над яким трупом стояв, ми зараз будемо певно битися. Це учили. Hey, unless you want to end up, I'll kill you. І сюди лох. Дом хістав трубу. А! Чепися, я сказав. Так, мне шумят. Полируйте здоровники. Да ёптя! Шут я не поспеваю. Ну-ка. Не нужно. Ну-ка, отшапися. Треба ухиляться. Блять, не поспел. Резно. Паскуда такая. Конечно, мощновато. Ну-ка. Ну-ка, давайте-ка. Не супер атрымалася. Мне яшчэ цяжкавата біцца з гэтымі златнымі чарцямі. Там нібыта пасля блока трэба неяк паспяваць выбіраць кірунак удару, але мяне заўсёды атрымліваецца, неяк не дае. Так, я хоць паемшы. Ну, дарэчы, ён зараз можа проста нам не з'явіцца па дарозе. Пабілі. О! Цяпер іх двое. Цудоўна. Опа! А мы зараз зробім ход конем. Ну, типа, можно позбегнуть бойки. Это у меня уже некий там тяжкий арбалет. Сраку ему. Ха-ха-ха, жаба. Да ладно, помер? Вы хутенько поспеем. У меня там есть некий перк на то, что первый удар, и он, типа, первый стрел вельми моцный. Видите, я это не зауважил. Ну, где свои приколы в этой гульне? Треба просто яго еще трапить. Оп! Иди сюда. Ну, мы его троху под... Так, треба осторожно. Давай. Надо, козел майонезовый. Можно шипность пробовать ему разбить. Ола, ухилились, и уляпили ему горбата. Опа! Ще зараз улучшим по тобі. Опа! На тебе голова, ты лохматая. Ну, кудлатый хер. Вже хотілося б ніку помацнее зброю, а то моя сякера, вона така, типу, вона якби і... Ну, не самая моцная. Мячи зараз уже лепше, а сякеру ще попробуем знайти. Опа! Довго лупиш його. Опа! На тебе! Пивень.
памрэш ці не ў гэтых сёння. Чё так долго? Чё такие крепкие? Алло! Вы все такие... Ты помирать будешь ці не? Паскуда! Не, мне не надо так крепко. Я еще не навучился комбо бить. О, помер. А, это певно от кровотеку. Many house later. Так, ну забил же, ну забил. Об гэтым энигматычным стрімеры ходили легенды, быццам калі Сатурн, Уран и Юпитер выстроятся в один шерах, и он подрубая привитание Руди. Здоров, здоров, цвок. Ну все, давайте забирать самое мое любимое. Гэта что? Правильно. Это самое. Оббирать трупы. Так, болт забираем. Болт наш. Болт наш. Так, говно. Говно, говно, говно. Одно говно. Там, короче, такая тема с этими ударами, что, ось, например, ты отбиваешь, и тебе показывает кірунак удара, але хутчэй за ўсё, калі ты отбіўшы ударыш тым кірункам, які табе показывае, хутчэй за ўсё ты ў гэтым кірунку цябе адаб'юць. І каб цябе не адбілі, табе трэба змяніць кірунак пасля блоку. Але змяніць кірунак пасля блоку это прям цэлы квест. Ты этой мышкой туды елозишь у другі бок, а ён все не пераключаецца на другі бок. Ну, напрыклад, показывае чырвоным злева, ну, типу, что ты адбіваеш, показывае чырвоным злева этой стрелочку. І ўсё, то бок ты будешь біць злева, а злева хутчэй за ўсё ён адблакуе. А ты направо, управо этой мышкой елозишь, туды у кастыль, а яна ўсё не змяняе кірунак удара. Разумееце, цэлая это самая праблема. Что я хотел? Гроши мне, кистки. О, кистки для этой самой гульни. О, 25 грошей, это мое любимое. Украсти, давайте. Вайсковый меч. Так что я хотел сказать, что это зараз мячи уже у полтора разы больше, мацней, ну, мацней за мою сякеру. А сякеру я не могу знайти нормальную, как моцно била. Так, захист не тое. Вось, глядзіце, які кальчужны камір. Нібы по захісту вельмі неблага, дарэчы. Усяго можна ўзяць, бачыце? Калольны, рубальны, ударны захіст. Абарона, то бок крыху лепш. Усяго мы возьмем. Што яшчэ даюць? О. Ну тут можа, ну вось бачыце, некія ламелярныя рукі з рондалями. Вось так называюцца. Рукавіцы шляхціцы. Ну, іншы раз цяжкавата разабрацца увогуле, што это самае. Што браць, што не браць. Тут, канешне, з гэтым, ну, можна ўсё гэта збіраць, але я проста я не дайду да бліжэйшай крамы, каб гэта ўсё прадаць. Можна браць што? Вось тыпу такога, да, тыпу адзін шлем, ён важыць 2 кілаграмы за 540 грошай. Ну, зразумела, што прадам-то я яго не тое, каб супер дорага, але ж, ну, 540 лепш, чым нічога. Так, все, гэтага мы абыкралі. Каго яны тут абіралі, давайте глядзець. Так, доўгі меч. Это нам не трэба. Ой, это. Карацей, забираем грошы і ўсё. Я уже вось настолькі багаты, што я ўжо... О, кальчужны койф таксама. Бачыце? Крыху лепш, тым больш, што ён яшчэ ў хреновым стане. Мы его зараз адрамантуем, і ён можа... Я не глядзеў, калі адрамантаваць, ці будуць паляпшацца уласцівасці. Саксонскі гауберг. Это нічога не гаворыць, што гэта такое. Кісткі гэтыя. Вось, напрыклад, кісткі. Тут много костей, якія даюць. Яны не пишуць, што з імі. Просто яна разбалансаваная.
А наколькі яна разбалансавана, што значыць гэта разбалансоўка, якія лічбы яна будзе выкідваць, гэта ўжо тыпу табе трэба правяраць уласна. Так, гэта я б крадаў ці не? Дарэчы, што можа хто глядзеў калі відэа пра Kingdom Come, на візіку я там гаварыў якраз пра павезы, тыпу што яны магчыма з'явяцца, і вось ёсць павеза. Ну, это такие вялікія шчыты, это арбалетныя шчыты лічацца. У іх ёсць упоры, іх можна ставіць, упіраць у зямлю, і тыпу такі як маленькі бастыёнчык атрымліваецца, і за ім можна хавацца і страляць. Так, кіраса. Піўцо. Відвар з рамашкі, это для того, каб спалося лепш. Это ўсё, это я галоўным карыстаюся. Сігівік. Вітаю, шановны. Здароў, здароў. Так, забілі бомжа, а ён меў адно лайно. Ковір, гэта тыпу каўнер? Напэўна, зараз будзем глядзець. Так, што я падняў? Што я падняў? Гэта бродакс, гэта я нашу, гэта я яго сам, дарэчы, зрабіў. І ў чым праблема, бачыце, што гэта урон, як ён называецца? Рубальны, не рубальны. Ну, тут, дарэчы, здаецца, называецца рубальны. 101 і ударны 66. А тут, во, напрыклад, каб меч я ўзяў, можна яшчэ і калоць, дарэчы, мячом. 144, то бок, ну, сякеры ты не наколіш. Вот, рубальны 158, амаль 160. Затое ударны нізкі. Гэта, тыпу, супраць тых самай... супраць брані, ну супраць латаў цяжкавата. Дык вось, хацелось бы ўжо сякеру памацней нейкую мець. Зато яго у арбалета калольны удар 300. Ну, як бы... Дай бог, лічу. Рушніца вось ёсць, тая самая зброя агнястрэльная, максімальна беспантовая херовіна. Ты пакуль яе зарадзіш, ты пакуль стрэліш, ты яшчэ... Вораг на цябе ты ўжо падпаліў, стаіш, яна пакуль дыміць, это, карацей, вельмі доўга. Толькі можа быць, як правильно казалі, дадатковая зброя, каб распачынаць бойку. Але зблізу яна можа добра ляснуць. Чэло у гэтым самым поўным абладунку можа заваліць. Але, канешне, да. Так, дык што, я ж нешта падняў, давайте глядзець. Вось гэты койф я падняў, і ён, бачыце, ён лепш. Але яго якасць, ну, тыпу, па паказчыкам, вось, бачыце, ён паказвае, што ён павялічвае. Павялічвае захіст, абарону ад рубячага, напэўна, рубячы, правильно, рубячага і ударнага урону, і ўсё. Але ў яго, вось, бачыце, 30 гэты самы. Давайте мы спрабуем палепшыць. У мяне ёсць набор бронніка. Мы знойдзем вось гэты койф. Абіраем. 33 з 500. Подтвердить. Так, что там адбывае? Пачынае сачыць. Never more buy. Здароў, вітаем. Так, що я його додав. Так, сякучы урон. Хай будзе сякучы. Так, ніводнага гульфіка не шукаў. Гэта ж на харызм плюс, то не маеш ніякіх гульфікаў на харызму. Багаты, 1400 грошаў. Я ж кажу, амаль 1488. Назбіраю грошы з грашыма, у мяне праблем тут няма ніякіх. У першай частцы, дарэчы, сякеры, кляўцы ды іншыя былі, значыць, слабейшыя смячы, і выбора лічы не было. Ды яны тут таксама ж не самыя моцныя. Можна яшчэ спрабаваць узяць нейкі молот, ці ўвогуле прыкалдэсная тэма гэта розныя дубіны, да, там кісцень які-небудзь, чи нешта такое. У яго ёсць толькі ударны урон, але ударны урон, ну, ён можа быць таксама сотка, плюс ударнага ўрона ў тым, што ён вельмі добра супраць розных рыцараў, у тых, хто у сур'ёзным абладунку. Ну, я, дарэчы, як это на беларускае слова? Ці ёсць? Ну, не ў рыштунку, абладунак. Ну, тут абладункам называецца, ну, типу, ну, рыцарскі строй, я не ведаю, як правильно сказаць. А як это? Даспеха, можа, яна называецца абладункам? Ну, гэта не ведаю. Карацей, тут яна называецца абладункам. Вось, і шо я гаварыў? Рыштунак. Абладунак — гэта рыштунак?
Ага. Ну, значит, рыштунак. Ну і вось, калі ты у... А, ну да, рыштунак. Ну, ж так і называецца. Все правильно. Вось, і калі ты ў рыштунку, вось гэта дубіна, яна, типу, цудоўна прабівае рыштунак. Там, у шлем зарадзіць, па галаве, яно, типу, добра б'е. Таму што мячамі ты моцна там не насячэш. Это вядома. Таму, можа, не сякера, можа, увогуле сапраўды паспрабаваць пабегаць. Але ў мяне проста пад сякеру некалькі ёсць перкаў. Я паляпшэнне ўрабіў пад сякеру. А можа, з дубінай пабегаць, паспрабаваць, паглядзець. Ну, напэўна, будзе ляпаць, так ляпсуса даваць, такое смачнага цвіка зверху, так плясь разок, і ў глебу па вушы загнаў гаўнюка малога. Так, дык што, я адрамантаваў, давайте глядзець. Вось гэты койф. Не, вось гэты койф. Во. Бачце, у яго ўжо і нават і колючы, хай будзе урон палепшы. Давайте мы его апранем. Што яшчэ? Вось, кальчужны камір. Давайте яго адрамантуем. А гэта не, гэта я на продаж узяў. А вось гэта мы адрамантуем. Так, кальчужны камір 61. Давайте мы яго адрамантуем. Где он там? Кольчужный камир. О, это он. Так. А что я там еще поднял? У нас сдается и все, да? Штаны. Узуття. Буток. Так, ну сдается все. Так, першую ты не праходзіў. Я гуляў першую. Я нагуляў, ну, 1:25, можа, пагуляў. Я яе не прайшоў. Чаму? Таму што мне вось проста стала шкада часу. Ну, не то, што шкада, у той момант нешта нейкія ці гульні выхадзілі, ці што, і я... А чого нейкія споўз уніз? Чого вы мне не гаворыце, што я споўз уніз? І я, карацей, я зразумеў, там нешта выйшаў, бачыў вялікую карту і зразумеў, што там 300 гадзін я трэба марнаваць. Я такі, я пайшоў. Так, што там? Цяжкі выбар сярэдневяковы. Узяць дубіну ці сякіру, не вашы гэтыя айфоны-плафоны. Чалавецтва вельмі доўгі час не магло прыдумаць зброю лепш, чым вялізная палка. Яны просто спачатку придумали, не могли нічого придумаць лепш, чым вялізная палка, а потым адразу придумали палку, якая страляе. А ўсё, што паміж просто палка і палка страляе, гэта ўжо просто эти самыя выкідоны. Слухайте, давайте я паспрабую сапраўды. А што? Это добрая ідэя. О, у мяне з'явіўся новы пункт міласці, даць палепшым. Так, это у нас моц. Что у нас з моцай? Так, атаки на полную силу задают на 5% больше пошкоджения. Во, ударное пошкоджение от любой зброи ближнего боя на 5%. Блокование щитом на 30% менш выносливости. Слухайте, все трэба. Ну, не сказал бы, что ось трываласць, ну, что выносливость она неяк мне супер трэба, она заўсёды аднаўляецца, некай супер праблемы з гэтым. А ось урончик, я думаю, что давайте-ка урончик на 5% мы павялічым. Барэц гучыць як від баршчу. Барэц, ну так. Ці расліна нейкая, типа баршчавіка. Так, что у нас? А, вот, есть еще Держакова зброя. Держакова, ну, напевно, типу, древко? Не древко. Держальная? Трымальная? Я не ведаю, что яно маецца на увазе. Ну, у сэнсе тут гэта маецца на увазе, зразумела, доўгая зброя. Гэтым я ўвогуле не карыстаюся і нават не паляпшаю. Комба яшчэ ёсць. З комба ў мяне таксама неяк складана. Нешто ў мяне комба не атрымліваюць пакуль. Я пакуль не зусім разумею, якімі карыстацца. Я ўжо нагуляў 5 гадзін. Дык што? А, я ж хацеў паглядзець.
Ні навики. Бій. Ось, важка зброя. Я просто гляжу, що тут є. Ну ось, є просто додаткові навики для ось якраз бойових молотів, булава, дубня. Я думаю, що можна поспробувати. Сякери це, звісно, добре усе, але можна поспробувати взяти щось тяжкое, да? Так, куди ми йшли? А где там труп? Этот труп мы облазили, это мы уже обобрали все. Пешу уже добежим, правильно? Что мы не добежим, глядите-ка пригожусь. Я не будто с хутора со своего из лесу вышел. А? Ну кайф. Шо діди? Не діди. Діди гэта діды. А гэта там назва была для як агулом называется гэты вид зброі рознай. Не дрелковая. Ну типу алібарды розныя. Вось гэта ўсё як оно там разом называется. А, это вот гэты хер. Этим мы захаваемся у меня там этих захавальных шнапсов до холеры. Дрелковая. Здоров! Есть базар. Hey, Tomlin. People around here tell me you have a thunderstone. Грым камень, да, People say all sorts of things. They also say if I beat you in a fight, it's mine. Those days are over. There was a time I'd put it up for grabs in fights with cocky fools. That much is true. I even had a couple of craftsmen, but everyone got a thrashing. Well, then I decided to retire. It didn't seem right, and my conscience was getting the better of me. Well, as for you, you've cut the locals down to size. Impressive work. So there's nothing here for you now. But if those fists of yours are still itching, you could try your luck over in Miskovitz. Blood runs hot in those lads, so you'll fit right in like a thumb up an arse. And if you're as stupid as you are brave, there's a shit pit in the burg they call the Hole. They're hard as nails there. Beat the shit out of each other with iron gloves. Fucked up if you ask me, but each to his own. Наговорил 3 альбома мне. Это я, потому что я удельничаю тут у боях. Что там, чешская гучка, я уже казал. Чешская гучка я уключил, и мне не сподобался игра актеров. До этого я уже звыкся с этими головными героями, а там она некие неунятные, некие, мне, короче, не зашло. Я там изменил на английскую. Look, that's all very well, but it's you I'm here to fight. For the Thunderstone. Fuck's sake! You're a bleeding half-wit, aren't ya? Let's try again. I'm not fighting for the stone anymore. I found it. It's mine. I'm keeping it. Михаил С. Доброго ранці, доброго ранці. Так, він каже, що він не буде... Я кажу, But Kona from Grund really needs the stone. Yeah, I know. She came by, and I told her, as I've told everyone else, that I found the stone, so by rights, it's mine. Not just anyone can find a stone like that. Only a person it's destined for. It wouldn't be right to give it to someone else. That would be tempting fate, and nothing good would come of it. Что, японская гучка? Это было бы смешно. Я думаю, что нет. Ну тут, может, есть... Кольки там я глядел, а гучек официально там 5 подается. Давай драться! Let's fight for the Thunderstone. Or have I made you shit your brains? Провокуя. The only shit being spouted here is from your mouth. You know you can't win, don't ya? No one's beaten me for as long as I can remember. And besides, I have the stone, so just back off and forget about it. I'm doing you a favor, because I want to spare you the embarrassment
and some pretty fucking painful bruises. Важко. Гэта, дарэчы, я атрымаў праз нейкі перк. Мне хоць цяпер піша, наколькі лёгка ці складана мне будзе прайсці праверкі навыкаў вось у гэтых пытаннях. Таму, як мы бачым, няма і сэнсу спрабаваць. Look here, big man. I kicked the arses of Stanley and all the others here, with my finger up my nose at that. So I reckon you'll be soft as shit too. But to give the devil his due, I'd still like to find out for myself. Yeah, I get it. You're provoking me. Nice try. All right, have it your way. If there's one thing I really hate, it's arrogant, cocky outsiders who think they know it all. Prepare for a beating. Нарешті. You know the rules. No armor. Strip down to your waist. Then we'll meet in the pen. You'll place your wager against the stone, and then you'll get an ass kicking. Я зараз тебе пераможу. Так, у чым нюанс? Бойкі на кулаках з дасведчанымі праціўнікамі насамрэч даволі складаныя. Таму што яны могуць і удары перахопліваць і таксама контратакаваць. Якщо не туди просто, можна за ім ісці, або красти. Ну, смешно. Все правильно, мой подход. You speak too much, I kill you. Ну ты будешь идти, не? Иди худшей. Иди худшей, я сказал. Так, что мне просто... Можно заховаться. А что, кульки у меня там этих засталось? Заховалок. А, них же море. Так, где там наша арена, где мы там бились? Так ось, чому что я тут бился уже? Я тут с 3 чепзиками, это тут мясцовый бойцовский клуб. Ось тут, где парсючок, он балдея. Это Дик Ники, это не парсюк. Так, давайте сбережемся. Ну что ты идешь там, те лохти не? Зараз будем. Один коронный, один похоронный. Ну-ка, залазай. Все, пришел. Ну, мобитися. How about you? Always. You've got the stone? Don't you worry about that. I don't expect to part with it. Have you got enough? 500! Here it is. Trust. But back. Well, we have everything we need. That. Так, ну что, будем спробовать. Это может быть складано. Так, решил будем инфиляции. Головато. Go fuck yourself. Ой, я перебиваю это самое, блоки. Складно. Мы тут будем не раз перезагружаться, я чувствую. Походу только на этих самых... На ухиление. А вот, ухиление-то зловил. Kurva! I'm wounded! Jesus! I'm hit! Як воно це робить? О, як воно це робить? You've got a lot to learn! Голова! Голова! Жаба! You haven't a chance! На, вуха! Зараз я вуха отримаю.
Да, я зараз помру. Є! Опошній момент ми йому дали. Henry? Come here. Отчепися. Ну-ка, What did I do to you? отдавай камень. I beat you. Yeah, you did. Close? Not one bit. I was all over you from the start. Bollocks you were. You're just lucky I fucked up my back yesterday. No need to be so upset. It's not so bad. Just a little embarrassment and a few bruises, right? But let's not waste time. You owe me my money back and the stone along with it. You'll get your money back, goes without saying. Here you are. Perfect. What about the stone? Well, I Ах can't ты give ж you that because I don't паскуда! have it. What? But the stone was your stake. No, it wasn't. It was your idea that if you won, I'd give you the stone. I didn't actually promise you Тобі anything конец, like мужик. that. Look, you yokel prick. Don't twist this. You tried to hoodwink me, and now you're playing word games. I suppose it was a bit sneaky of me. But what the hell? I figured if you were up for a fight, I'd at least make a groschen or two out of it. I just wasn't expecting to lose. That's all. But people said you have a thunderstone. So it's all horseshit. No, it wasn't made up. I really did find a thunderstone. And I had it right up until the other day when it was stolen. I didn't want word to get out because I'd look like a right fool. So I acted like nothing happened. I'm sorry for leading you on. I didn't mean any harm. Облішу сідо. I don't care what you were thinking. You're a fraud, and you've really pissed me off. You can shove that slander up your arse. Us Brutons are honourable folk. And as for the rest, well, I said I was sorry. What else can I do? And do you have any idea who might have stolen it from you? If you ask me, it was our Hansel from Rabosh and his little mate Peter. They were ever so curious about it right before it disappeared. Так, Латруга, здоров. Виктор Сергеевич, добрый день. Ви собі уявляєте, яка паскуда? All right. I'll have Я a look їх for them. знайду, а тебе Well, заб'ю. when you get to Rabosh, take Мы the main road away from the индрыхи fortress until такое you не reach the даруем. first farm on the right. There are hired hands there. That much I found out. If you find the stone, please bring it back to me. I'll make sure you're well rewarded. You have my word. I was the one who found it, so by right, it's mine. Конечно, It was мой destined хорошенький, for me. конечно, так и To будет. mess with fate И would камешек only я bring bad знайду, luck и and все misfortune. тебе это самое дарую, и усрачку поцелую, ну... Look, I won fair and square. But still, truth be told, I'm feeling a little cheated. You could at least... Bollocks to that. You got your wager back, so don't be getting greedy now. If you want anything more from me, If you don't cough up, everyone far... if you think you Ні, can це top- все херня, короче, скончиться розмову треба. Come Я here. тебе знайду, як ти Томлін Брудганс. Отчепіться. Я тебе зараз. Ну, я, правда, мені треба не подлечитися спочатку. Мені поспати треба. Утихара. Так. Я завжди перевіряю, де мене заховало опошній раз. 10:55. Це може бути, до речі, і перед боєм. Давайте-ка ми заховаємося. Тому що справа така. І зараз треба поспати недзе. Але поспати треба. Іди, лох. Тобі мало засталося. Так, я сподіваюся, ніхто не виворить, як я заберуся тихонько, посплю. Там, подається, є ложок. Ну, некая пустілка. Так. Мені треба трошку обновитися. You won't come here making А trouble. ти і он fella. же? Ти шуканець. Ну, это меня типу спалили, что я сплю чужим этим самым. Может, перезагрузимся. И треба знайти, де поспать. І треба здоров'я ніяк обновить. Маврик, здоров. О.
Есть где поспать у вас тут, не? А, так это ён сюда ішоў спаць. То бок это яшчэ яго месца это самае. Так, тут трэба знайсці якую-небудзь. My God, what happened to you? Дык гэта яго хата. Все, окей, я буду ведаць, дзе казла гэтага шукаць. Цяпер мне трэба недзе паспаць. Можна ціхара знайсці, які это самы ляжак і пару гадзін. Пакуль ніхто не бачыць. Едзе паля... Чаму вось нельга ў сене паля... О, можна паспаць тут такая. Можа, мне тут ніхто не заўважыць. Крыху аднавіцца. Ну? А вось цяпер прыйшоў час помсты. Час сякеры. Козёл майонезовый. Ave Maria. Так, чекай, чекай. Так, это не тут такая. Так, я не сейчас губил, где он? Бля, я сейчас заблукал у трех хатах. Где он? Можешь залезть. Ну тут есть нюанс такие, типа, что там такие, что-то драуляные. Он может захраснуть где-нибудь. Как мне наверх забраться? Можешь сюда забраться? Нет? Ясно. Так, это с того боку треба обвести. Ці души. Все. Я ж кажу, 3 хати заблукав. Praise God. Я не дури голову. Это мы типа находимся на чужой территории, синеньким показывая. What's that I hear? Я не выдумляю, никого не бачила. Я, правда, просто зараз у костюме, які, ну, вельмі гучні. І їм робити вигляд, що... Так, гэта козла нема. What was that sound? Да не дури голову, що за саунд, каже. Ніяких саундів. Я його знайду. Так, це не ти. Пошли шукати його туди. Never mind. I'm going back. Ну, такий ось хутор. Бля, сел працаваць уже гадзіну стрым гляджу. Ді працуй. А я пакуль знайду того козла, каб я быў адпомсціць. Такі галоўны нахабны паскуда, да? Кажа, все, а что ты хотел? Я просто думал, что перамагу, тому тебе ничего не отдам. Пиздец, логика, конечно. Так, это он, не? You again? Я, конечно, человек не кривожирный. Але його нормаем. Главное, как нас... You're the one shooting here. Shame on you. Стой, паскуда! Він зараз усім розкаже. Стой! Arrest him. God. Жаба!
Are you trying to Do threaten something me? about you've got to arrest. It was you! Кроме зловили уже. Зачепись ты, ёкарный бабай. Fuck yourself. Да ё... Так, ладно. Я зрозумів, спец, одного разу не забился. Я не збираюся ему ничего вертать, як ви зрозуміли. Так. Козел. Я тебе... Не, ну, будет занадто. Ну, можно я перескочу? О! Заметьте, утек от меня, паскуда такая. Так, почекайте, это я... Так, это не тут такая. Где я там спал? А, я там спал. Хотя бы крыху поспать, да? Супер здоровье уже обновлять, хрен с ним. Blessings to you. Блессинг, блессинг. Пошли шукать козла. Ну, слухайте, з одного стрелу не помер. Я боюся, що зараз буде проблема його забити. Где он? Може він ще відходить? Опа! Ну, пошли. Ти пису стріляєш, хто людей? Може я йому трапив куди-нибудь? Я не поспею и другую зародить. Как можно было зародить арбалеты по класти. И дайте одразу зародить несколько. Oh, Della, I'm not up to this. Ничего не видно. Вы ничего не бачили. На вугле кинем, как говорить. А ну-ка, мы еще и заберем что-нибудь свое. Болт заберем. Гроши. Глядите, есть фальшивые. Ага. Мы вот так сам заберем. І замочки ще взламаємо. Овечка трапилася, не шкода. Она стала ахвярой рычаистости. О, 35. Все. Или что, вы меня не бачили тут. Ничего не... У сенсі у спину. У спину там аж він би утякав. Вот что не по-рыцарську. Как можно было у двубоя його забити? Конечно, бы на дуэль його викликав. Все, ніяких. Так, что там за новое задание? Это певно, это Сонька, Сонечка, які знову не з боями зв'язані. Не хочу. Ну, сраку. Так, там некий пока подказывают заданию. Это тут у меня банда моя это сядить, якую я збираю. Там 2 чепзика. Ну все, давайте назад на основном квесте. Не будзе, я, до речі, мало ось так камаль, что не займаюся ни крадежем, ничего. Так, чисто, ну, обобрать, помародерствовать, это святое, ведомо. Давайте проедем, наверное. Ну-ка. Такая вот шикарная.
тут близко, просто что хотел проехать. Чому бы не? Ага, за плотом. Что, нема заезда? А ёкарный бабай. Вертаемся узад. Go. God. Не, ну кайфово. Симулятор. Откуль де сел, там туди і вернувся. Здоров, здоров. Так, мне треба, давайте пойдем здоровье обновим. Ну, со здоровьем, с обновлением здоровья тут так. Такие нюансы есть, конечно. Какую что? То спать, то... А уже можно и до раницы поспать. Не кровожерный, просто баранина ему смачно. Да не, а что, я забил этого самого баранчика? Ауцу? Ну, я выпадково, это я не хотел. Так, добрый вечер. Что есть? Что у него? Why aren't you asleep? Кто вы такие? Чему я не сплю? Да какая вам розница, чему я не сплю? Чапитесь. Чему я не сплю? Бурзик! Спить. Такий ти уже оховник. Так, значит, ён у хаті ў гэтай спіць, нам трэба чакаць. Так, все, погнали. Certainly. Борут. О, это ён. Здорово, голова. Praised be Jesus Christ. Now and forever. Excuse me. Are you Bahuta by any chance? That's right, I am. If you're here to right old wrongs, be my guest. God knows I deserve it. I don't need to right any wrongs. The devil sent me to see if you would rejoin his band. He is free, and he still hasn't learned. Anyway, tell him I'm definitely not going back to that life. Короче, гэта мы шукаем сабе банду да дядькі, это чорт, як он там называется. Вось гэта адзін з іх забойцаў, які зрабіўся святаром. Ілья, вітаю. Што там, калі ёсць бульба да бараніны, тады нічога, можна і забіць, але, напэўна, гэты час да бульбавай эры чалавецтва. Усё так. Генрых Пода гадзіну пашвэндаецца, дзве паспіць. Ну, некам так атрымліваецца. Why don't you want to go back? I want to reform myself, to redeem myself before the Lord God, and to earn his absolution. There is no way to do that if I am with the devil. I'd like to find the rest of the devil's pack. Do you know anything about any of them? Just Ranyek. It has been a few days since he was here. What did he want from you? He was begging me for some coin. He said he had a game in Pshitoki and that he would definitely win this time. As always. Так, я рассказал про Ранека. Ранек — это так само один из этих. Лудоман. Do you know where I could find... Last time he told me he had a game Треба arranged стіл in про Pshitoki. житоки. Thanks. Hopefully I'll be on my way. I probably won't convince you anyway. Hold on. While you're here, we can pray for the devil's soul together. God knows he needs it badly. Пропоную помолиться за чарта. Ну, это их лидер их банды. Ну, давай. We can, though I don't know if it'll help anything. Every soul can be reformed if it so desires and sincerely repents of its sins. Look at me. I used to kill, drink, spend nights with whores, but I learned that it was the wrong way, and now I'm trying to make amends. Why all of a sudden? Come pray with me and I'll tell you.
Ну, пошли молиться. Hey, Що how робити? did you get involved with the devil anyway? By accident. It was thanks to Jan Zizka. О, So, you know Zizka too. Where from? It's a long story. But if Корисна you річ, came to the ти devil's чекаєш, і den, йдеш просто I'll tell you all персонажем. about it over a beer. Nice try, lad, but I'm staying away from the drink. It's just not worth it. What do you think of the devil anyway? Можна і розмовляти під час ходи. Так, про кого він питав? Про Жижика? Just as I thought. I didn't say anything. Exactly. Where did you say you wanted to pray? At my brother's grave. Это то я ще Red Dead Redemption. Так само знов Нікі злочинські ті самі. Хіори шукаємо. Ну, Well, here we are. я бачу. Is that Slavek's grave? You know my brother's name? Aye. Kubyanka told me about you both. Aye, we were in the band together, but the priest was kind enough to let me bury him here. Was that important to you? It was. When Slavik was killed and the band broke up, I didn't know what to do. Father Havel put a roof over my head and showed me a completely different life than I had known before then. Together with my brother, I buried my past here and vowed over his grave that I would never harm another living soul. This is where you want to pray for the devil? Here is where I found reconciliation and peace of mind. Where else should I pray for the devil to find his own? А кінця, конечно, там прикрив. Так, що? Чому ти хочеш бути добрим? Why did you decide to leave everything behind and start a new life here? Because of my brother, I was with him in his last moments. He was completely overcome with horror. I never thought he could be so scared. But you must have been used to seeing death. He did not fear death, but what comes next? He knew the kind of life he had led and everything he was responsible for. Now he's paying for it. It may be foolish, but I believe that if I reform myself before the Lord God, he might forgive Slavik too. Don't you want to help the devil? That's not up to me. He has to help himself. I can only pray for him. Too bad. I was hoping I could convince you. So was the devil. I thought you said you wanted to pray for the devil. Oh. Aye, all right. Let's pray for him together then. Yes, that would be best. Aye, but it's Latin, so listen carefully and repeat after me. Pater Noster, qui isn't careless, sanctify cater, or no man's tomb. Adventure ad rectum to whom, fet voluminous міні-гуйня, to повторити, що він seek it, сказав. inhale it, enter it. Your turn now. Важко. Right. Who taught you that? I did. I can't read, but I learned it by listening to the priest. You're saying it wrong. Pater Noster Quias in Calis. Shut up! You're saying it worse than I am. I'm in no mood for your smart arsery. Come here. Я все про Байон до You're mine. Ти що, дурний, що биться будеш? Да харе биться уже, блядь, ти що, дурний усі? Скільки можна з вами битися за сьогодні? А?
А ты з ноги, блядь. Козёл. На тобі. Кульки можна вже. I'm all yours. Добить можно. Вот так. Не, ну может добивать не будем. Але обобрать. Справа святая лечу. Эти груши заберу. О! Некая карта. О, это мы забираем. И ключи. Все, я не хотел с тобой биться. Вы бачили, это не я. Ось чаму Скарына пераклаў Біблію па-чалавецкі, каб мы не слухалі гэту лацінскую блубытню, і каб мы пасля кожнай малітвы не пачыналі батл-рояль са святаром. Ну так. Так, ну шо, так давайте шукаць, паглядзім карту. Не, давайте пачатку адсюль адыдзем, то ж прачнецца, зноў барагозіць пачне. Дульгенцу можна заплаціць, не буду, не збіраюся нічого плаціць. Кархаборы. Так, нам трэба інвентар. І нам трэба... Дзе яна, вот. Я лічу, у якім класе вы малявалі лепш? Давайте прызнаемся. Вы нічого не бачылі. Я вось на таго козла кінуўся, каюся. Была такая моя правіна. А гэты пайшоў ён у арэх. Значится, ёсць нейкая... Як она правильно называется? Аўчарня. Я, до речі, думаю, что аўчарня это не з аўчаркамі звязано. Аўчарня. Ёсць нейкі замак, пэўна. І ёсць нейкі поле. Окей. Ну, чніце тутака, правильно? Ну, по логіцы-то ён павінна быць тутака. Аўчарня. Конезавод ёсць. Ну, там нейкі просто будынак намаляваны, якога тут я не бачу, да? Типу, нейкія з вежай. Ну, это ж не яна. А ці быў святар Пянчук? Быў. Быў, і ён нават адыгрывае пэўную сюжэтную ролю. Так, где там моя карта? Неподобно. Все, запомнили. Все, шукаем такі будынак. З нейкай вежай, атрымліваецца, з нейкімі байніцамі, напэўна. Так, ориентиры, замок и баранья будка. Все так. Так и шукаем. И что я хотел далее? А, так и все. Отрывается. Ну, тут... Я бы тут только что. Ваша лишка есть. Бачите? Есть наша лишка. Глубоко на карте позначено, что это наша лишка. Конезавод. Мне это кони до лямпочки. У меня ему есть достаткова. Ну, гэта нейкія тут тут паляць вугаль. Дарэчы, такое даволі каларытнае месца. Видите, покажу вам. Он такой будет. Оля, что, пожарники? Страха не буде горить. Вони тут палять вуголь робять. Виглядає справді, що хата горить. Бачите? Ну так, мені подобається, як вони так подійшли до цього питання, ніякої автентичності. Я те зараз буду keep your eyes робити. Ну так, типу, така справді вёска виглядає, тут усі зайняті тим, що робить вуголь.
До речі, ось як це робиться, ну, прикладно я розумію, що ось у таких домнах там усе палиться, але простое, що малий доступ кислороду, тому воно не вигорає, а ось якраз тліє, і потім вони оттуль його виграбають з таких насипів. Виглядає, що воно нібито горить. Це туди злазю, давайте злазимо туди. Напевно, з усіх боків ще не підвести. I'm always glad to see polite people like you. God be with you. Можна йому відказати. Cheers. Здоров, типу. I hope you have an uneventful shift. Нема де увайсти. Цікаво. Ну, добре. Так, тут таки ми побували, нібито. О, можно сгонять про Грым камень. Ну, это нам, типа, подсказочка такая. Давайте мы вернемся вот сюда. Это наш, типа, лагерь. И оттуль ляжит человек, який, типу, спить. Ну, давайте проверим, что за человек. Может, что цікавое будет. Сподіваюся. Мне не подобається той вершник. Ми його сховаємося. Я давно заховывался, не хочу перезагружать снова. Чё? Проехал? Проехал. О, вон человек лежит. А, во! Робим вот так. Хай буде. Я лепш... Зараджений арбалет лепше, чем не зараджений арбалет. Вторая средневековая мудрость. Hey, lad, come over here. Дядя... Go to hell. А, ён, напевно, спужаўся все-таки, что у меня это самый арбалет был. Ну-ка. Show your... Ну-ка. А ну-ка возьмем нашу долбежку. Обобрать. Він хотів, я так і не зрозумів. Але то, що у голові не торчало, це виглядало не вельми. Так, грошики ми забираємо. Ви не думаєте, що в його буде нечто добре. Що ти тут баранів? Пьянствовал. Он хотел поговорить, не додумляя. Я на все хотели меня забить. Тут лежит человек, який спить. Так. Ніхто не хотів, він хотів мене забити. Я це відчуваю. Ні, на самом деле так, треба було не підходити до близько, близько до його. We can do whatever we see fit with him. Like break a few of his fingers, Or knock a couple of his teeth out. or cut off a chunk of his ear to make him listen. Кажется, тут розбираються, розбираються. Здоров! What would you like, Fred? Я... What's new around here, innkeeper? Well, if there was something, I'd tell you. Нічого цікавого. Давай Show гандлювати. me your wares. Это, до речі, про вас. Я так редко людей забиваю. А ось ви почали за мною сочити, і в мене одразу прочнулася некая кривожерність. То все, а ось кажуть, що комп'ютерні гульні. Это люди во всім винуваті. І інтернети гэты ваші. Ось не було б інтернету, ніхто б нікого не забивав. Ось, фланцева булава. А, гэта купіць можна. Виглядає цікаво. Глядите, 108 ударного урону. 108. Улепить. Ой, не веду я.
Так, шчыт Пісецкага. А это я продавал, до речі. Так, добре, давайте що продадим. Долбение на 81. Вон оно говно накладное. 102,70, а это 113. Ясно, это мы продадим так само. Бродекс, это мою сякеру треба адрамантаваць бы крыху. Это продадим. Вы хоть гроши есть у меня это все купить? Ага, ясно. Не шмат. Койф. Ага, на рондалю. На цервільер з рондалями у яго ўжо няма грошай. Давайте мы у яго набудем слабку збережывку для того, каб захоўвацца. У яго ўжо з'явіліся яшчэ крыху грошай. І можем яму яшчэ што-небудзь прадаць. Ага, а гэта ў яго ўжо не хапае. Што-небудзь ёсць яшчэ ў цябе, дзядзька? Я думаю, што нічога больш цікавага ў яго няма. Так, будем зараз I'd like to do something about надлівацца. that price. Well, I suppose we can try. А, у яго ўсяго 253. Ну, давай Aye, 253. you're... Падаю. Thank you, and take care. Really? How many times has that made it? До речі, хто там про рабка питав, ось ён. For grandma? Я його з собою не беру, я But a liar to вовк-одиночка. Just you wait, you sack of shit. I'll Що rip out хотів? your tongue and throw it to the... Мне треба, ёсць тут, ёсць. Так, мне треба точильный круг, пошли. Треба сякерку подточить. Можно и помыться. А, еще и подъесть треба. Но. Так, Бродекс. Вот это нам треба. Мне подобаються різні такі міні-вольні вигляди, там. Точить зброю, ховати її. Поста. That's more like it. Оп. Доволі хутко на зараз нечто точиться, це я вже навчився. О, до соточки одразу амаль. Друзі, коли забить гандляра, гроші марнувати не буде треба. Ні, ну божакай. Я ж не раз до году буду приходити продавати. Правильно. Тому так. I should eat something. Поесть треба. Давайте залетим путенько на кухоньку. Опа, тут только что. Нас никто не бачит. Треба ж поглядеть, что тут. Скляпение нашего шинка. Никто иде? Никто не иде. Опа! Миланская бригантина. Опа, нас тут не было. Головне не продать яму ее. Этому самому же гандляру. Так, поесть можно тут такая. Поесть из казанка. Коли что, вы так само ни про якую миланскую бригантину не чули. Можно еще подъесть. Поглядим хоть что за яна. А, гавно. Горш, чим у мене зараз. Ну, виглядало нібито міланська. Ти шо? Так, а що я хотів? Куди я хотів? Підкузувачі, Henry! Як він там? О, здорово, Жишкин. Що, ти хочеш підказати мені, що? Это Жишка, наш сябар. Що будеш What робити? will you do now? We'll give it some thought and see. Hopefully we'll know better when you come back from Liechtenstein. Ось ён чакае, што мы збяром раз гэта брыгаду чорта. Это
Давайте, гэта другі мужик, які тут таксама тусуецца разам з намі на шынку хаваецца. І што мы зганяем да Ліхтэнштейна? Гэта не краіна, дакладней, гэта і краіна, і чалавек. Гэта Чэбзік, які у Кутную гару, это куды мы пойдзем потым. Ну, пэўна, нават і не сёння. Нават і без вас я, можа, і сёння не дайду да яе. Кубенка. Who is this Kubyanka, anyway? We were defending a castle and hiding in the woods together. But he was always closer with the devil. Это дары... Can he be trusted? Aye. When he's sober, that is. У яго, When he бачыце, gets шнар drunk, праз вока, гэта я Better to яму keep an пакінуў. eye on him. He's known to provoke until fists start flying. Did you see what happened when we first arrived? You mean how they wanted to cut his throat for cheating at dice? Aye. It's best not to play with him. You'd be better off tossing your coins straight into a pile of shit. А, нічога такога. Хаця, паказвае, што ён у мяне... What should I know about the... Just look at him and you'll know everything. I heard he's a nobleman, but he doesn't look like it. He's the captain of Znojmo, but it's true that he doesn't care much for Треба noble послухать. manners. He has a Это мы foul говорим mouth про and he's anything but chivalrous яшчэ in a аднаго fight. наша кампаньёна. I suppose he's not a pure, kind soul like you, eh? Certainly not. He's as Здорово, twisted Боже. as a hangman's Що noose. ти? He can also be bitter and angry as a rabid dog. It's certainly better not to fuck around Боже, with я him. бачу, що ти першого What гуляєш draws you зараз. to him, then? We're both different. That's our strength. I'm in charge when everything goes according. When things Добре, я з ним потім поговорю, тому що це шмат такої болбатні, не самої важної інформації для вас. Це я потім, коли буду один гулятися вже. А хто тут? Напевно, Кубенка гэты, підказуєш. І я до їх потім схожу. Ось сюди нам зараз. Так, викликаємо коня. Де він? Лодка моя де? О. Важмен, я першы толькі пачаў. Так, учора навучыўся шманаць па кішэнях і ламаць замкі. Гэта самае галоўнае. Не, шманаць па кішэнях гэта для лохаў. А вось ускрываць замкі, марадзёрстваваць з трупаў, гэта я лічу аснова, гэта база, гэта грунт, на якім будзе зыждзецца твое, это самае, твой дабрабыт фінансавы у тым ліку. Так, паехалі нам туды. Можна вось трымацца дарогі. І ён нібыта будзе бегчы па дарозе, не трэба... Ну, гэта зроблена, каб мы не трэба было ўвесь час на те самае, на кнопкі клацкаць. Ён туды будзе бегчы сам сабе. А дзе мне коня набыць у першым кінданні? Ну, напэўна, што я потым, калі ты толькі навучыўся замкі, это самае. Где? Тут такая зеленая. Это выносливость коня. Снизу желтая, это уже моя. Вось яна хутка скончыцца, і калі яго пасля гэтага прымушаць бегчы, тады ён пачне брыкацца. Вот, бачыш, уже цямнее ў вачах, это я стамляюся. Трэба трохі даць час, каб яна это самае аддыхалася, і можна... А як гроші заробляць? Я про Kingdom першы не про жыццё. Слухай, я тебе... Кого я бачу? А бачу я браконьер, это мародерчика. Калі я бачу мародерчика, што я раблю? Мародёра. Ну шо ты? Ага. Я что, не трапил? Я напевно, не поспею. Ну, не поспею. Забьют же, блядь! Да цепися, Кант! Он может меня и забить, покуль я буду
Добрым обладунку. Я и заховался давно. Да ёбаный, будешь помирать в тени! Ну что ты? І ось, што мне не падабаецца в этой сістэме, што типу, ты хочаш перанакіраваць удар мышкай направо, але ты занадта дёргаеш мышкай, і тады ён просто збіваецца з прыцэла і ўвогуле глядзіць у нейкі бок. Я, да, напэўна, давно это самае захоўваўся. Да ўсё не... Praise God. Hey, how did you get involved with the Да devil ты anyway? гонишь! By accident. It was thanks to Jan Žižka. So, you know Zizka too. Where from? Excuse me. It's a long story. But if you came to the Devil's Den, I'll tell you all Ой, about it. зноў over зараз a beer. асета ромбіцца. Nice try, Так, мне but ўсё больш I'm готікі staying дурызм away не from the падабаецца. drink. Там сусвет It's нашмат just менш not worth it. сканцэнтраваны, What хутчэй do you ўсё think of the адбываецца. devil Нешта anyway? сумна нават, што знікаюць гульні з разбіццём па зонах. Зараз уся прастора толькі адкрытая, імерсіўная, але трохі Just as I марудная. thought. I didn't Ну, say anything. адкрытыя свет, я думаю, што ад Where did you say гэтага you будуць wanted to вяртацца pray? назад At my у brother's grave. калідоры. Што адкрытыя светы ў свой час з'явіліся, гэта было тое, чым можна было здзеіць, заахвоціць, чым можна было. А зараз ужо неяк усе такія пагулялі, такія адну прайшлі на 100 гадзін, другую, такі так, ребята, а можна неяк крыху больш сцісла гэта ўсё рабіць. Чаму не з чэшскай? Таму што не цікавая чэшская. Акцёрская ігра мне не спадабалася. Ну, здорово, давай гаварыць бы, давай спрабуем. Той раз у нас не атрымалася, калі так гульня пакінула імаверную магчымасць яшчэ раз прайсці. Aye, we were in the band together. Was that Я буду important? пропускаць, It таму was. што мы Father дыялогі had ўжо together глядзелі, with хто this не is where you бачыў, want to даруйце. Here is where Так, чаму ты не хочаш быць Why did you do добрым? because of he was Я You must have бачыў, been used to it. як Not брат fit. памёр, It may я be не full. хочу. Ты не хочаш Don't you чорту want- дапамагчы? That's not Не, пайшоў на сраку. That's not going to help him much. I can give him nothing more. Это уже спроба номер 1. А, все равно. Prayer certainly can't hurt. Enough for starters. Чего ты хочешь? Твоей силы, твоей веры. Твоей веры. Aye, like I said, let's pray for him. All right. Aye, but it's Latin, so pater Снова noster. с латину Ad называли. vente ad rectum. Your turn now. Pater Просто повторяем. Noster. Key isn't careless. Sanctify cater or no man's tomb. Так, ложек, Advent там it at rectum. To whom fate volumnius to her. Seek it, inhale it, enter her. That's right. Ложек там у Твичита подсказывают, что у Нойгахе за 1002 можно купить. Quote idiot. Еще можно у Мурхоидах ті ужицы, але найближайший до Ратая завод у Нойгахе. А можешь пойти по сюжете, там довольно What хутко ссылку idiots? дадут. Is this a laughing matter for you? I'll shut your gob. Картину все равно будет со мной биться, я зрозумел. Если порой этому насуем сраку. Go fuck О, yourself. это зараз буде fuck yourself. Надо его, улысину твою, лысую эту. Надо его бубен. Не? Christ, I'm hit. На тебе! Голова ты, лысая. На! Ты будешь помирать в тени. Я ты очмурел? Надо его. Арысти. Теперь обкрадаем. Так, карту мы глядели.
Гроші забираємо, ключі забираємо. Все остатнє начне тікати, хай лежить. Так, добре, а де стирить? Бо я з бідної сім'ї. Ні, ну ти старий уже, що ти вже не видиш, де стирить. Бачиш коня, тириш. Ну. Саме популярне питання, чому агучка не чеська? Кольки чехів ці глядіть, ми ти вже на експорт стримиш. Ні, ну гэта ж типу логіка аутентичності гульні. То коли гульня про чехов, чешського розпрацовщика, то гуляти треба на чеській. Такого. До речі, не ще про... Ну, того ж, Sekiro, я, наприклад, ставив японською. Тобто я розумію логіку. Але мені чешська, насамперед, не вельми подобається. І акторська, послухай, невиразні актори, я більш уже привик до гэтых актерів. Так, що, погнали куди? Ну, погнали праз гэту, ну, а що робити? Ну. О, у нас є ще один... Спроба номер 2. Поговори з чоловіком, не забивати його. Карл Шпичек. What are you doing here? What does it look like? Resting. I've been lugging these sacks for ages now. So I decided to take a load off. But I can tell you, it ain't too comfortable here. Look, you know you have something sticking out of your forehead, right? It looks a bit like a horn. A horn? Nobody's called it that yet. What is it then? It's an arrow. Well, what's left of it, that is. A metal arrowhead and a bit of a wooden shaft. It used to be longer, but I broke it off after I nearly took a wench's eye out with it. Ясно. What? An arrow? Like, from a bow? Aye, an arrow. With an arrowhead, a shaft, and a fletching. Simply an arrow. You have an arrow stuck in your head? Shouldn't you be, well, dead? I've never seen anyone with an arrow in his head who wasn't. Of course I should be. Dead as a doornail. If it was an ordinary arrow, I'd be pushing up daisies. But it ain't no ordinary arrow. Oh? And what's special about it? Always questions all of a sudden. How about you tell me who you are first? Talking to strangers ain't the safest these days. Шла-Кейдж. I'm Henry, the son of a blacksmith from Skalitz. Oh, fuck. I heard about Skalitz. I heard it was real bad. That it was. Well, at least you got out in one piece. Look, the name's Carl. Folk call me Carl Arrowhead. On account of, well, you know. Карл How come the arrow Arrowhead. didn't kill you? Переклад Шпичек. Because it ain't no ordinary arrow. You said that already. Thing is, it's a magic arrow. Yeah, right. You don't believe me, do you? Sometimes I get mixed up in, let's say, some confrontation. And sometimes things get a bit dicey. I was always getting beaten up, wounded, battered. But ever since I had this arrow in my noggin, not a damn thing. No wounds, no bruises. Nobody can hurt me. They haven't a chance. Well, that could very well be a coincidence. You're just lucky. Кажется, им It счастье ain't из no этой стралой. coincidence. It's a gift from God. This arrow here blessed me. Do you think it could be taken out? Can I touch it? If you touch it, I'll rip off both your arms, shove them up your arse, and make you clap. Easy. Easy now. I was just asking. No need to get upset. You're worried I'd get the magic too, eh? No, I'm worried that you wouldn't march and step, and I wouldn't like that. I understand. You're simply undefeatable. Exactly, lad. A whole year without a scratch. A whole year.
Me and my lads got ourselves into some dodgy situations, I'll tell you that. But enough chat. I've got to get back to the camp. I've got a proposition for you. You lug one of them sacks here for me, and we can talk some more along the way. What do you say? Он хоче, каб я ему дапамог цягнуць мех, і он мне нешта распавядзе. Ну давай. And what's in it for me? Will I get a reward? You youngsters is all the same. You should help your neighbour without wanting... True. But good. All right, then. If you help him with the... Ну добра. What's in these sacks? Just stuff what folk leave lying around unattended. А, ти These ворога days, некі. everyone locks up their cottages. Sties, coops, and who knows what else. They keep their valuables in their chests. Каже, допомоги мені мехи Folk are принести. plenty nervous. And then they go and leave a couple of sacks of charcoal lying around outside. And when you see something lying around, it'd be a sin to let it get rained Ой, on, ні, дядька, wouldn't давай it? розбирайся сам со своєю ти самою. That's an interesting way of looking at theft. And what are you going to do with this charcoal? What do you mean? It's charcoal. It always comes in handy. So, will you help me? Ні. Hauling a sack around? I don't really feel like it at the moment. That's a shame, but suit yourself. These days, a fellow has to learn how to help himself. Ой, такі ти вже покривджений життям. Калі я його ты його папярэдні раз адразу забіў, ён мне больш падабаўся. Цалкам згодны. Можна было б забіць яго яшчэ раз. Але мы ж не настолькі крыважэрныя. Давайте сюды. Можна паспаць, захавацца? Good day to you. Давайте спачатку мы йому прадаем. Come on, lad. Ой, не дурь голову. Show me your... Show me your, каже, это самое, не что-то там. Слаба збережівка. Мы гэта мы набываем. Гэта я, пэўна, ўжо чытаў. Кнігі. У яго, пэўна, толькі тое ёсць, што маё. Так, гэта прадаём. І рушніцу дайце, рушніцу прададзім. У яго грошай няма. Ой, нішчата гэта казанская. Тут... О, уже нема. Давайте так. Что тут можно еще продать? А что это? Я же ему продавал это Десмаса у нас. Не хапае грошей у яго. Ну давай-ка, що I'd там like to є? discuss the... Давайте, ну. 250. You see? Thank you, can and you take do? care. Захавай. Не. Перед тим, як заховатися, я хутенько, каб потім не забыть. Треба яшчэ раз наточить сякеру. Так, тетка, дойдися. Чоловік прийшов працею займатися. Единственный приемный момент, что эту сякеру я сам рабіў, сам каваў яе, а тут же кавальская справа наш непростая, ты что трэба і под горном на горне гэта ўсё і раздзьмуць, нагрэць, там это ўсё адбіваць. Там цікавая гісторыя. Так, ляжем спать. Где там на... Я вспомнил, где это покойчик наш. Вот. Сенси! Что значит замкнул? Алло! Поспать и сберегтися. О! Так, і бригантину ще треба скрасти. О! У склепі. Треба сходити. I'll be right with you. Обирает визивка. Fucking rain. Отчапися! Дай прости, это Кубенко, до речі, наш, один з наших сябров. I really need to eat something.
Каже, поїсти треба. Чекай. Путінка залітаємо. Бригантиночкою. Раз. А що шалом там? Відкритий бацинет. Нас тут не было, коли что. Все. Так, и что, кур годовать? Так, что, башлыки, зараз... А можно просто вёсцы жить? Кур годовать, огород садить и шин купить. Ушинку. Не, старый, так тут не отрымается. Это не настолько симулятор. Придется побиться. Я не разумею, як вони, чому не замкнули мій покой і як це працює, але ну, працює як працює. Оба! Оба! Пік-пік-пік-пік-пік. Так, ну все, зараз нормально зберігаємося. Погнали, ребята. Так, нам ось сюди. Quick! Так будем бегать. Ja! Жа! Go! Гонец некий. Ja! Quick! Ja! Прохожусь. Теплый приемный день. Не то, что на дворе. Ja! Ja! Так, що там? Кастусь, здоров! Здоруй, не зауважу. Як здоров'я, що зробити, каб нейкий статус тут затримати? Я патрончик. Все. Так, почекайте. Все, гэтага нема тут. Мародёра. Ну, давай я потім, як скончиться стрим, я не забуду, я додам обов'язково. Це самий статус. Усё зроблю. Просто прям так зараз я не змогу это зробити. У меня тут два чати, і это самое, інший раз переключається і не бачиш. Здоров'я, нормальне здоров'я, все добре, давно не хворив, до речі. Далеко бігчи. О, зараз по линейке пойдут. Ах, я сдалек подумал, что это могилки некие. Ну, ферма чиясь-то. Дядька, здорово. Пришли на меня. Задоволены. Здорово, на худор едем. Ну да как худо ж яшчэ. Тут паўсюль толькі адны хутары. Пойду ляплю падабайку на ютубчыкі, да і пайду працаваць. Удалага стрыму. Дзякуй вялікі і удалага працоўнага дня. О, далі і з детства. Бабая, що у вас тут робиться? Ау, а ну, с дороги! Голодьба! Так, а куда бег, что ли? Еще дорог шмат пошло. Треба было наверх. Quick! Quick. Go! Easy. Nice and slow. Рад борщ.
Нормально у вас тут вёска. Ой, цэнцер нейкі сур'ёзны. Ой. Слухайте, а гэта ці не той будынак з карты гэтага самага бандюка? Справа вежа, злева вон нейкая зубчатая, вот гэта психічны святарнік стаіць. Слухайте, падобна. Шо за не перевышать хуткость руху коня за 60 верст в годину? Окей, все будет зроблено. Слухайте, подобно. А может... Ну... А ну-ка почти поглядим. Nice and slow. Ну, ну-ка глядим. Максим Городенский, вітаем. Так, глядим. Не, напевно, не яна. Але може і яна. Нібито подобно. Ось дорога ідзе. За дорогой там буде аўчарня, а злева типу поле, да? З аднаго боку нібыта падобна. Але аўчарні тут няма. А можа гэта іншая боку. Ну, можа быць, гэта і не тое месца. Таму што тут нешта, это просто поле. Не, напэўна, гэта не месца з карты. Nice and slow. Ну все, шить. Так, а куди нам треба-то тут? А, ось, якраз тут не ті треба. Так, ну что у нас по часе? 2 годины. Я думаю, что на сегодня можно и скончить. Так, где доглядеть? Так, где доглядеть? Час, 12:05. Я думаю, что так, на сегодня хопить. Не ведаю, ці буду я еще что показывать. Як буде атрымлівацца, ну, ось так просто ёсць зараз час, ось запусціў, показал. Паглядзець, що хто нехто можа і не ведае, як той Kingdom Come Deliverance 2 выглядае. Так, кинь, дай людям показать прыгажосць якую. Вот, прыгажосць. Дзякуй усім вялікі, дзякуй усім вялікі, хто прыйшоў, паглядзеў, хто дзякуй вялікі чаціку, хто пісаў. Дзякуй вялікі, як заўсёды, спонсорам з Patreon за тое, што дапамагаеце. Дзякуючы вам гэта, в прынцыпе, Алёна, вітаем. Усім гэта ўсё і магчыма. Всё, усіх абдымаю і да хуткіх сустрэч. Дарэчы, не забывайце праглядаць, што там відэа, якія апошнія з'яўляліся, і на Відзік, і на Рудзі, і на Patreon для спонсораў там таксама асобнае відэа по готыцы першай рэмейку ёсць. Можете паглядзець, хто хоча зайсці. Все, усіх абдымаю і добрага вам дня жадаю. Вот, так я заговорил вершами.